Больш за 10 тысяч жыхароў і гасцей Брэста прыйшлі ў гэтую ноч у брэсцкую крэпасць, каб ушанаваць памяць ахвяр Вялікай Айчыннай. Жалобныя мерапрыемствы пачаліся з мітынгу рэквіема, які ў 41-м годзе над цытадэллю прагрымелі сапраўдныя аўтаматныя чэргі. У тэатралізаваным прадстаўленні задзейнічаныя як прафесійныя артысты, так і аматары гістарычнай рэканструкцыі. На сцэне разгортваюцца эпізоды мірнага і ваеннага жыцця. Па традыцыі памяць абаронцаў крэпасці ушаноўваюць спусканнем на ваду вянкоў з запаленымі свечкамі. Больш ніколі з гэтымі словамі ўдзельнікі мітынгу сустракаюць 22 чэрвеня. Мы завоевали право на мирную жизнь. Сегодня нам нужны победы только в спорте, экономике и технологиях. Но жить мирной жизнью возможно сейчас, лишь сохраняя память о той страшной войне, память о ее героях. Удзельнічалі ў жалобнай цырымоніі дэлегацыі з іншых краін былога СССР, у прыватнасці з Казахстана і Расіі, Санкт-Петербург, Калінінград, Іжэўскі, нават Інгушэтія. Нягледзячы на адлегласць, усіх гасцей яднае агульная гістарычная памяць. Свыше 100 уроженцев Ингушетии защищали Брестскую крепость и сложили свои головы во благо нашей с вами отчизны. И сегодня вот очень сложно говорить, потому что эмоции переполняют. И видишь перед глазами каждого из них. И хочешь проникнуться особым чувством к ним и сказать им, что все было не зря. Па плошчы цырыманіялу праносяць сцягі Беларусі і Савецкага Саюза, а таксама штандар Брэсцкай крэпасці. Следам урачыстым маршам праходзяць военнослужачыя беларускай арміі, таксама прадстаўнікі ўзброеных сіл Расіі. Пасля мітынгу ўдзельнікі памятных мерапрыемстваў перамяшчаюцца да Кобрынскага ўмацавання, дзе разгортваецца гістарычная рэканструкцыя баёў. 500 рэканструктораў з 14 краін. Узоры тагачаснай зброі прадаставіла кінастудыя «Беларусьфільм». Стрэлы гучаць сапраўдныя, хіба што патроны холостые. На самом деле это очень малая кроха, что мы испытываем в этой реконструкции, что перенесли наши деды, прадеды. На словах это не передать, и нам этого, дай бог, никогда не почувствовать. Ураженными застаются и глядачи. Эмоции суперечлівыя, захопление и горечь одночасово. Очень здорово, очень ярко и познавательно для более молодых, наверное, людей. Очень тяжело. Не дай бог, конечно. Дай Боже, чтобы на этой земле был мир. Большасць абаронцаў Брэсцкай крэпасці загінула або трапіла ў палон, але яны паказалі ўсяму свету прыклад мужнасці, а іх подзвіг натхняў іншых байцоў, якія ў выніку дайшлі да Берліна. Валентин Бойко, Роман Флюцеш, Александр Воронин, телерадиокомпания «Брест».